Марына Ярахович «Шлях вайны». Вайна 41-го года. Яна нечакана прыйшла. Кіпела ў сэрцах нязгода. Стагнала ад болю зямля. Па вёсках фашысты блукалі, стралялі ў мясцовых людзей, у хатах вар'яты шукалі маленькіх, нявінных дзяцей. Вайна года 42-го. Загінула сотні салдат. Усіх б'юць, старога, малога. Такі ён Адольфаў загад. Бязлітасны год 43-й. Па лесе гарэла ў агні. Фашысты імкнуліся сцерці. Жывое ўсё, з твару зямлі. А ў 44-м збаўленне для роднай старонкі маёй. І вера, надзея, імкненне да міру над нашай зямлёй. Нарэшце настаў 45-й, і полымя вечна гарыць. У варце заўсёды салдаты, каб мы маглі жыць і тварыць. Байка Кандрата Крапівы «Дзіця, вожык і змяя». Выходным днём у сасняшку жанчына з дзіцянём гуляла, лягла пад сонца, задрамала. А небяспека напаткала яе маленькую дачку. З узгорка ўніз вядзе сцяжынка. Ідзе па ёй мая дзяўчынка, ды ловіць матылькі. А гэтым часам пры сасонцы гадзюка грэецца на сонцы, блішчыць на ёй узор лускі. Дзяўчынка рада, цаца, цаца, і хоча ўжо рукой хапіць. А цаца пачала звівацца, лісліва, ціхенька сіпіць. Хачу, дзіця, з табой пасябравацца, цябе я ласкава, пяшчотна абаўю, пазнаеш ты любоў маю. Аж раптам тут, ля самых ножак, зафыркаў злосна вожык і кінуўся адважна на змяю. Змяя ўзвілася бліскавіцай, зубамі хоча ўпіцца, мільгае промнямі лускі. А ён, узброены ігліцай, зубоў змяіных не баіцца і рве гадзюку на кускі. Дзяўчынка сціснула ад гневу кулачкі, крычыць на вожыка: «Пачвара, недарэка, ты цацу сапсаваў маю! За гэта я цябе наб'ю, ты бека!» «Дзіця, — адказвае ёй вожык, — хоць бека я, калючы, непрыгожы, але ж я знішчыў смерць тваю. Як падрасцеш, ацэніш ты паслугу і мне падзякуеш, як другу». Дзіця дзіцём, і розум у яго такі. Я не дзяцей тут меў на мэце, а ёсць яшчэ дарослыя дзядзькі на свеце, што і змяю гатовы прытуліць, якая іх умее пахваліць. Такі мілей ліслівы гад паўзучы, чым верны друг, хоць і калючы.